Бортные хронікі. Кароткія гісторыі пра таемны свет бортніцтва ў Беларусі. Другі сезон. Усё пра бортную тэрміналогію. Таемнымі сцежкамі ў нетры бортных слоў і паняткаў. Ну і вось прыйшоў час нам з вамі ці то вярнуцца, ці зноў паглыбіцца ў глыбокае разуменне кантэкста бортніцтва. Калі мы былі ў экспедыцыях, мы бортнікаў заўсёды распытвалі, а чым вы займаецеся, то вы робіце па сути. Бо бортнік і бортніцтва гэта больш акадэмічны або энцыклапедычны тэрмін, які можа быць такі ўжо выйшаў з абарота саміх бортнікаў, выйшаў з абарота гэтай з'явы. Але ж самі бортнікі кажуць, а што ж я? Я ж нічога, я ж гляджу пчол, я хаджу пчолы, я пчоламі займаюся. Гэта іх такая звычайная адказ на гэтае пытанне. І вось стала нам уже тады ў 17-м годзе цікава, што ж такое глядзець пчол. І аказалася, што гэта не проста так на іх паглядзець, як яны лётаюць, або не ведаю, просто паглядзець. Тэрмін, які адносіцца па сутнасці толькі да бортніцтва, бо пчол, а дзе яшчэ можна паглядзець? Няма больш такого промысла, дзе можна глядзець яшчэ пчол. Але ж гэта перыяд з аднаго боку, гэта глядзенне пчол або глядзець пчол звычайна адбываецца ў восень. Па-рознаму, залежыць ад надвор'я, пры тым, што уплываюць усе фактары. І цяпло, калі зусім цёпла, то, канешне, ніхто не глядзіць пчол. І чакаюць часу, калі першыя прымаразкі з'яўляюцца, або, скажем так, больш халоднае надвор'е. Холодное маецца на ўвазе плюс 5, плюс 7, менш за 10 градусаў, адным словам. Другое, зноў жа ж, якая ж тут у нас ападкі, ці ёсць, ці няма. Калі дажджы прайшлі, то ўсё, забаронена ісці куды-небудзь, бо небяспечна. Трэцяе, это, канешне, хоць і сёння у нас 2025 год, здаецца, але ўсё роўна. Яшчэ ў 17-м, 18-м і вось бліжэй да 25-го года ўсё роўна бортнікі трымаюцца календара, святаў. І самае галоўнае свята пакровы. Да пакрову трэба было паглядзець пчол. Гэта вось якраз гэтае дзеянне. І звычайна пачыналі, прыблізна гэты перыяд пачынаўся з канца верасня. 20-х чыслах верасня пачынаўся і вось да 14 кастрычніка да пакрову. Бо лічылася так, што пасля пакрову там і снег выпадае, ўжо і пчолы як бы уже не то што хаваюцца, яны як мядзведзі, можна так сказаць, уже ідуць у спячку, кладуцца. Ось, адным словам, ужо іх турбаваць не трэба. Правда, зараз такой стан надвор'я і такі клімат, што бываюць гады, што і пасля пакрову яшчэ ў 20-х чыслах яшчэ рана ісці глядзець пчол. Канешне, таму гэта не жорсткае число або жорсткая дата, па которой трэба абавязкова да 14, але ўсё роўна і сёння гэта трымаецца. І што ж гэта такое глядзець пчол, акрамя таго, што гэта перыяд. Гэта вельмі важны для бортніка перыяд дзейнасці, бо гэта час, калі бортнік глядзіць сваіх пчол, ён адкрывае все свае вуллі, глядзіць усіх сваіх пчол і у залежнасці, што з самімі пчоламі, робіць нейкія дзеянні. Звычайна гэта што? Звычайна гэта калі бортнік прыйшоў да калоды вулля, там ёсць пчолы, яны там лётаюць або не лётаюць ужо, бо холодна, яны ўжо схаваліся ў клуб і сядзяць там, чакаюць, калі бортнік залезе, каб паджаліць яго трошкі. На самой справе не так. Ось, калі бортнік падышоў да калоды вулля, ён павінен паглядзець усе калоды вуллі свае, незалежна ад таго, ёсць там пчолы або няма іх. Калі ёсць пчолы, то ён залазіць, адкрывае і глядзіць, што там адбываецца. Калі, ізноў жа, ёсць магчымасць або ёсць лішкі мёда, то ён падрэзае. Гэта таксама працэс. Глядзець пчол — гэта падрэзаць. Гэта падрэзаць пэўную колькасць. Звычайна пакідаецца 2/3 палова таго, што нацягалі пчолы за год, пакідаецца самім пчолам на зіму і на весну. На пачатак весны, на весну. А ўсё астатняе — гэта лішкі, якія можа бортнік падрэзаць. У кожнага свой механізм або свае спосабы, як мераць гэтую колькасць. Колькі пакінуць пчолам, колькі сабе забраць можна.
Мой настаўнік Васіль мне расказваў, трэба далонь прыкласці да верхняй часткі доўжы. І вось все, што ніжэй далоні, то можна падрезаць, чыста падрезаць. Калі некаторыя маюць нават такія нейкія меркі, назовем гэта так, палачкі нейкія, якія або свердлуюцца і ўстаўляюцца туды, або там адміряюцца нейкім чынам. Ну, тут уже кожны гаспадар, кожны бортнік сам ведае, што адбываецца. Некаторыя просто ведаючыя або ведаюць, колькі прыблізна аб'ёму ёсць у галаве калоды. Гэта частка калоды, мы пазней трошкі прабяжымся па гэтым тэрміну. Ён ведае, колькі можна резаць, падрезаць, а колькі пакідаць пчолы. Падрезаецца не толькі мёд сам, або сцельнікі з мёдам, соты з мёдам, але і суш, якую пчолы адцянулі на завод. І калі ён гэта ўсё зрабіў, то ён, ізноў жа, ён праглядзеў усё наўкола, маецца на ўвазе каля калоды вуля, каб не было дзірак, трухлявых нейкіх частак, каб за зіму, за восень і за весну, за пачатак весны ніякі шкоднік не мог пралезці ў калоду, не мог пралезці да пчол. Калі ёсць дзіркі, то іх трэба забіць гэтыя дзіркі, падрамантаваць, скажем так. Уже калі, напрыклад, дах трохі падгніў або працякае вада, то таксама псуе самі калоду вулі, таксама трэба яго або накрыць нанова, або падрамантаваць. І ўжо калі гэта ўсё зроблена, бортнік уже можа ісці да другой калоды. Вось гэты час цягнецца глядзець пчол, он цягнецца не адзін дзень, а некалькі дзён, можа тыдзень нават, у залежнасці колькі ў бортніка ёсць тых самых вулляў і пчол. Калі ж калода, напрыклад, пустая, не заселіліся пчолы вясной, летам яна прастаяла тая калона, а можа быць такое, што прастаяла-то она прастаяла, конечно, і туды ніхто не паселіўся з пчол, а маглі паселіцца, а шэршні маглі паселіцца, магла мыш пасяліцца, або хто заўгодна. Нават бываюць і птушкі там робяць гнёзды свае. То ўжо трэба ўсё роўна гэта ўсё пачысціць. І ўжо калі, у сэнсе пачысціць, это выгребці гэта ўсё, пачысціць, каб все ж такі калодзе гэта не было. Ну і бываюць выпадкі, канешне, самыя для бортніка не такія вясёлыя, а сумныя больш за ўсё. Гэта калі пчолы жылі, не адзін год маглі жыць, або заселіліся у гэты ж год, або некалькі гадоў жылі. І, значыцца, там або бабка так званая, або васкавая моль паселілася. Ну, не то, што паселілася, она там всякай шкоды нарабіла, все соты паела, зрабіла кашу там з гэтых сот, з мёда і ўсё астатняго. Або жаўна, зноў жа, дзірку зрабіла, усіх пчол паела. Або куніца выдрала. Ну, шкоднікаў вельмі шмат. То трэба таксама гэта ўсё чысціць. І гэта таксама пэўны час займае. Не толькі час, а сіл таксама. Калі ўжо бабка, то трэба ўсё вычысціць, ўсё павыкідваць. І такія калоды, звычайна, которые былі псаваныя нейкімі шкоднікамі, яны пакідаліся адкрытыя на зіму, на восень, на весну, каб птушкі маглі пад'есці, скажем так, выбраць, пачысціць тое, што не дачысціў сам бортнік. І вось гэты якраз перыяд і працэс завецца як глядзець пчол. Вось, і пры тым, што тут вельмі важна, што гэты тэрмін, ён выкарыстоўваецца і для такога сіноніма, можам назваць, як там браць мёд або збіраць мёд, ну, увогуле для збору нічаго не, ну, в сэнсе збору мёду. Бортнік не кажа, я там збіраю мёд, я там забіраю мёд, падрэзаць, да, можа соты або сцельнікі з мёдам. А вось тое, што ён кажа пра мёд, калі ён ходзіць у канцы года, як бы збірае ураджай, назовем гэта так, хаця не зусім правільна, то гэта якраз і ёсць. Я іду глядзець пчол, я іду ў пчолы. Вось гэта і ёсць вельмі важнае разуменне, што бортнік ідзе ў першую чаргу да пчол, паглядзець іх, падрыхтаваць іх па сутнасці да зімы, да наступнага года. Наступнага года весны маецца на ўвазе. А вось тое, што ён атрымлівае плату за свае там паслугі, сваю працу, ён уже атрымлівае саміх пчол у выглядзе тых же самых вашчыны або сушы і мёда. Не заўсёды так атрымліваецца. Бываюць выпадкі, калі прыязджаеш 1, 2, 3, 5 калод або борці з пчоламі, а там яны сабе толькі нацягалі таго мёду. Маецца на ўвазе, што ім хутчэй за ўсё хопіць, хаця і бортніка тут бывае такія выпадкі. У мяне бывалі такія выпадкі, што я проста глядзеў, хацелася плакаць, бо здавалася, што яны і сабе не нацягалі нічога і разумеюць, што хутчэй за ўсё загінуць, таму што ім не хопіць нават пракарміцца не тое, што да весны,
Нават да зімы можа не хапіць. Але нічога не зробіш. Ты ўсё роўна, як трэба, іх укутваеш, у сэнсе закрываеш доўжню, снёт, калі трэба сасновых або з елкі галля, каб жаўна не прабівала, ну ўсё роўна трэба зрабіць. Усё, каб пчолы жылі. Магчыма, яны выжывуць. І бывалі такія выпадкі. Мне здавалася увосень, што там не тое, што нічога няма, там зусім мёду няма. А наступную весной прыходзіш, яны там нармальна, все ім хапіла, яны паспелі потым ужо і назбіраць і ўвесь год працаваць. Таму такія штукі. І вось гэты тэрмін вельмі важны для разумення ўсёй культуры, ўсёй глыбіні культуры і кантэкста борту. Ну а мы з вами будзем далей ісці. У нас наперадзе вельмі шмат самых розных цікавых з'яў, тэрмінаў